Вітаю гаспадарства, гэта пік свабоды, з вами Дмітрий Гурневич. Мы падсумоўваем галоўныя падзеі тыдня і працуем для вас у жывым эфіры. Таму, калі ласка, ставце лайки под гэтым відэа, пішыце каментары, задавайце пытанне нашим гасцям. Тут мы наступную гадзіну. За гэты час мы закранем наступныя тэмы. Александр Лукашенко наведаў Маскву і сустрэўся з Владзімірам Пуціным. Што стаіць за гэтым візітам і як ён можа паўплываць на становішча Беларусі? Палітолог і гісторык Александр Фрыдман аналізуе палітычны сэнс гэтай сустрэчы. Тым часам над Гомлем фіксавалі ў чацвер палёты расійскіх дронаў камікадзе, а кіберпартызаны заявілі пра кібератаку на прадпрыемства «Хімвалакно», прадукцыя якога выкарыстоўваецца расійскай арміяй. Каля Крычева выявілі новыя прыкметы магчымага размяшчэння ракетнага комплексу «Арэшнік». Што гэта можа азначаць для рэгіёну, тлумачыць журналіст «Свабоды» Андрэй Шаўлюга і украінскі вайсковы эксперт. Акрамя таго, працягваюцца спрэчкі, вострыя спрэчкі вакол пашпарта новай Беларусі. Гэтую тэму абмяркоўваюць у нашым эфіры Андрэй Саннікаў і Франак Вячорка. А мы пераходзім да першай тэмы. Александр Лукашенко ў Маскве сустрэўся з кіраўніком Расіі Владзімірам Пуціным. Расійская Федэрацыя і Беларусь будуць рабіць усё неабходнае, каб была гарантаваная ваенная бяспека саюзнай дзяржавы, цытуе Пуціна расійскае дзяржаўнае агенцтва ТАСС. Масква і Менск разам супрацьстаяць санкцыйнаму ціску і выступаюць за фармаванне шматпалярнага свету, заявіў Пуцін пазней, выступаючы на пасяджэнні так званага вышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы. Што ўсё гэта значыць? Мой госць Александр Фрыдман. Мы з ім пра гэта пагаворым. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Дзіма, вітаю. Мы бачылі афіцыйныя вынікі гэтай сустрэчы. Напэўна, пра тое, што нейкая электрычка будзе хадзіць Віцебск, Орша, Смаленск. Магчыма, нейкія дроны грамадзянскай авіяцыі будуць даставляць пасылкі ці што. Ну, дзеля гэтага наўрад ці Лукашенко ездзіў больш як на суткі ў Маскву. Як вы думаеце, што там насамрэч было галоўным? Выглядала сапраўды вельмі сціпла, і калі паглядзіце тыя заявы, якія рабіў Лукашенко, якія былі агучаны, ну і тое, што мы бачылі з боку Расіі, там фактычна расійскіх відэо, дзе нешта Пуцін прамаўляў, амаль не было, так што выглядала сапраўды сціпла. Ну, Лукашенко выказаўся на знешнепалітычныя тэмы. Вось. Ну, думаю, што галоўнае для яго падчас гэтага візіту было прадэманстраваць лаяльнасць Расійскай Федэрацыі, прадэманстраваць адданасць і адпаведныя заявы, хаця і асцярожна, без асаблівых выпадаў у заходні бок і у амерыканскі бок асабліва ён зрабіў, але ўсё ж такі гэтую лаяльнасць прадэманстраваў. Думаю, шчыльна яны абмяркоўвалі сваю звычайную тэму Украіны, тэму вайны ва ўкраіне і удзел Беларусі ў гэтай вайне. Ну і, канешне, эканамічны бок. Я думаю, што для Лукашэнкі гэта галоўнае, калі ён у Маскве з'яўляецца, ён нешта хоча ад Расіі атрымаць. Так што думаю, што і адпаведныя пытанні падчас размовы з Пуціным ён і падняў. Ну і, як вядома, з паведамленнем інфармацыйных выданняў у яго і была асабістая сустрэча з Пуціным, там недзе пра гадзіну альбо трошкі менш яны размаўлялі. Ну, я думаю, што вось менавіта гэта і было для Лукашэнкі галоўнае, а не нейкія там афіцыйныя паседжанні. Дмітрий Пяскоў, прэс-сакратар Пуціна, напярэдадні гэтай сустрэчы сказаў, што там будзе весціся гаворка ў тым ліку пра так званую Раду міра, которую заснаваў Дональд Трамп, і куды не паехаў ані Лукашенко, ані ягоны міністр Жанкоў, таму што нібыта не атрымаў візы. Як вы думаеце, ці сапраўды мог таксама мець сэнс і вось і гэты нюанс гэтай сустрэчы, паколькі раней гаварылася, што нібыта Лукашенко не паляцеў, бо вельмі баяўся рэакцыі Пуціна. З Ражанковым сапраўды цікавы момант, гэта афіцыйная беларуская версія, но пакуль я разумею, ніякіх іншых пацверджанняў не было. Амерыканскі бок, які яму гэтую візу нібыта не выдаў, гэта не каменціраваў нейкім чынам. Думаю, што так, тэму Савета міра яны ўздымалі, гэтай Рады міру. Думаю, што Лукашэнку яшчэ раз патлумачылі, чаму яму не атрымалася ў яго паехаць. Я ўпэўнены ў тым, што рашэнне пра тое, што ён не паехаў, гэта не ягонае асабістае рашэнне, гэта рашэнне маскоўскае. Ну і, напэўна, тут яму ўжо ў асабістай размове яшчэ раз патлумачылі, як Расія бачыць ягоныя стасункі з Захадам, пераважна са Злучанымі Штатамі, што яму дазволена, што яму не дазволена, што яму мэтазгодна рабіць і што не мэтазгодна. Я б тут звярнуў яшчэ ўвагу на такі цікавы момант. Калі я не памыляюся, гэта было ў нядзелю 8 лютага, якраз пасля таго, як з'явіліся паведамленні
паведамленне пра тое, што Злучаныя Штаты рыхтуюць першае паседжанне Рады міра, адбыўся ў нядзелю, тэлефонная размова адбылася паміж Пуціным і Лукашэнкам. Потым беларускі бок патлумачыў, што асноўная тэма быў менавіта гэты дзяржсавет, які зараз і адбыўся. І выглядае так, што гэты дзяржсавет павінен быў такім важным, што Пуцін вырашыў патурбаваць Лукашэнку нават у нядзелю, не мог пачакаць нават да панядзелка альбо аўторка. І што вось мы зараз пабачылі? Мы пабачылі гэты дзяржсавет, выглядала вельмі сціпла. Калі паглядзець на паведамленні расійскай прэсы, таго ж журналіста-камерсанта Андрэя Калеснікава, які там прысутнічаў, ён адзначае, што такой асаблівай энергіі з боку Пуціна і іншых расійскіх кіраўнікоў не прысутнічала. Выглядала такім досыць фармальным і нецікавым мерапрыемствам. Прынамсі так, як гэта апісвае Калеснікаў. Дык узнікае пытанне, што гэта менавіта тое мерапрыемства, праз якое Лукашэнку Пуціну трэба было турбаваць Лукашэнку ў нядзелю. Не, тут хутчэй усё ж таки там была гэтая Рада міра, і вось гэтым разам Лукашэнку яшчэ раз далі зразумець, як трэба сябе паводзіць на знешняй палітыцы. Дарэчы, вы ўзгадалі пра артыкул Андрэя Калеснікава, камерсанце. Я нават выпісаў некалькі цытат з гэтага артыкула, бо ён вельмі з'едлівы, іранічны, саркастычны. У прынцыпе, у стылі Андрэя Калеснікава ён не першы год ужо піша такія артыкулы, і чым нервуе Александра Лукашенко. Вось, напрыклад, там ёсць такая цікавая цитата на самом початку. «Встреча с Владимиром Путиным и является по всем признакам главным делом жизни Лукашенко». Это одно. Другое, поздней, паколькі Наталья Качанова была адной з удзельніц беларускай дэлегацыі, звяртае увагу Калеснікаў, што ёй нават далі асадку, такую самую, як Лукашенко, спецыяльна падышоўшы. І на дэсерт, хаця это не быў дэсерт, там нават пералік кухні, што яны елі, я просто пералічу, магчыма, нашы гледачы не ведаюць. Давалі картофельныя крокеты, або кракеты, са щукай і ікрой асетра, щі з томленай целятиной и копченой сметаной, черную треску с овощным тартаром и киноа или медальоны из говядины с кремом из батата для тех, кто не постится или вне дороги. Такие вряд ли были. Да морковный пирог с мороженым. Вот так прошел день, пишет Колесников. Гэта не апошняя газета «Камерсант». Чаму яны таким стылем? Гэта, прабачце, гэта сцёб з Александра Лукашэнкі па вялікім рахунку. Гэты сцёб, я б нават сказаў, што гэта здзек, і я думаю, што Калеснікаву гэта асабліва падабаецца. Ён ведае, як да яго ставяцца беларускія прапагандысты, як яны яго нібыта ўжо амаль персанальным ворагам абвесцілі. Таму ён ведае, што дазволена, ён жа ведае правіла гульні, ён ведае, што менавіта вось тое, што ён напісаў, напэўна, шмат каму у Крымлі спадабаецца. І вось гэтае стаўленне, дарэчы, яно гэта стаўленне не толькі для Лукашэнкі, гэта ў прынцыпе стаўленне да Беларусі, і паказваецца роля Беларусі ў гэтай саюзнай дзяржаве. Вось прыехала дэлегацыя, вялікая такая своеасаблівая дэлегацыя з беларускай правінцыі, як это фактычна апісваецца. Вось яны такія экзатычныя, паводзяць сябе такім чынам. І вось гэта там ж такі погляд зверху ўніз, ён прысутнічае, што вось мы там у Маскве на самым паверсе, вось гэтымі мы сустрэліся і паказалі ім сваё месца. Я думаю, што Калеснікаў гэта той, хто выдатна ведае правіла гульні і гуляе па гэтым правілам. Я б тут яшчэ адзначыў, я па шчырасці бы не звярнуў бы ўвагу на гэты артыкул Калеснікава, калі б яго не растырыжавала тая ж самая беларуская дзяржаўная прапаганда. Яны настолькі абразіліся. А што значыць абразіліся? І не яны абразіліся. Гэта абразіўся іх шэф Александр Лукашенко. І менавіта таму яны распачалі гэтую новую атаку на Калеснікава. Тым самым яны толькі фактычна папулярызавалі гэты артыкул, і каб зразумець атмасферу, якая была у Крамлі, і як бачыць расійскі бок Лукашэнку, я сапраўды раю усім, хто цікавіцца гэтай тэмай, прачытаць артыкул Калеснікава. Ён сапраўды здзеклівы, цікавы, забаўны. Так вельмі цікава таксама напісваюць паводзіны беларускай дэлегацыі, наколькі надрозніваюцца ад расейскай, што расейцы там стаялі, умоўна кажучы, калупаліся ў носе, а беларусы вельмі дысцыплінавана стаялі, чакалі свайго шэфа, і што было відавочнае адрозненне паміж імі і расейцамі.
Ну і я думаю, што картофельныя крокеты, которые таксама там картофельныя нездарма таксама былі ўзгаданыя. Не, ён усё ён пісаў так, што той, хто разумны, хто можа чытаць паміж радкамі, зразумее асабліва. І я думаю, што ўсе, каму патрэбна, яны зразумеюць. Там, дарэчы, вось ёсць такі маленькі элемент у гэтым артыкуле, калі гаворка пра эту электрычку, што пра саюзную дзяржаву, і там у нейкім моманце Калесніку нават, на самом же деле, да, точно же существует союзное государство, у нейкім такім стылі, вельмі насмешлівым. Скажыце, вот на вашу думку, гэтыя сустрэчы адбываюцца, яшчэ часоў Пуціна, это інтэграцыя з Расіяй. Да чаго ў выніку вот зараз па гэтай сустрэчы можна прыйсці, я маю на ўвазе, да сэнса гэтага ўтварэння? Ці штосьці з гэтага атрымалася? Там Лукашенко казаў, здаецца, што 40% мерапрыемстваў толькі выканана з гэтай праграмы саюзнай дзяржавы. Ну, там як заўсёды, у іх ёсць бюрократычны апарат адпаведны, яны прымаюць рашэнне, там ідзе гаворка пра нейкія саюзныя праекты. Лукашенко там амаль заўсёды гэтымі рэалізацыяй гэтых праектаў незадаволены, там рыторыка яго ж не змяняецца. Ён кожны раз, калі прысутнічае, кажа, вось мы гэта зрабілі, але рабіць надо яшчэ гэта і гэта. Так што у гэтым сэнсе нічога новага не адбылося. Для Расійскай Федэрацыі гэта ў прынцыпе адзін з механізмаў кантролю над Беларусю, не больш. Вось іх выкарыстоўваецца як механізм кантролю. А тое, што як гэта там усё гэта так, яны імкнуцца гэта прадэманстраваць, інтэграцыйныя праекты, гэта ўсё выглядае, мякка кажучы, неўпэўнена. Александр, заставайцеся з намі. Зараз я просто літаральна хвілінку ці паўтары хачу паказаць вам невялікую цытату з інтэрв'ю майго калегі Юрія Даркахруста з расійскім палітычным аналітыкам Вадзімам Дубновым пра вынікі гэтай сустрэчы. Мы ўсё ж такі хацелі паглядзець праз некую расійскую прызму на гэтую сустрэчу. І пазней вернемся з вами. Меня больше всего порадовала такая шпилька. Александр Григорьевич вообще мастер таких политических шпилек в безобидных, казалось бы, ситуациях, когда он сказал, что вот китайцы завидуют нашему региональному сотрудничеству с Россией, и вот хотят присоединиться. Это понятно, что это был не перевод на китайский, это было сказано глубоко на русском языке, что вот вы нам даете за это дело по рукам, а дело-то очень хорошее. Вот вы не любите нашей тяги к региональному сотрудничеству. А это как бы давняя слабость Александра Григорьевича. А все остальное, мне кажется, было скорее таким междустрочным ответом на все вызовы, скажем так, последнего времени, причем вызовы такого медийного свойства, не столько даже политического, сколько именно медийного, там типа Орешника, типа окрика из Москвы по поводу, того, что кто-то собирается вывести у нас Белоруссию, увести у нас ее на Запад и так далее, что мы это никогда не допустим. Вот как бы всю эту штуку, мне кажется, Александр Григорьевич прокомментировал, потому что это же все на самом деле, как было симбиозом с 90-х годов, так симбиозом остается вся эта, великая дружба. И это как бы такая все вариация на тему черепахи, которая перевозит гадюку через речку. И это все продолжается. И стороны очень как бы покусывают друг друга, но дают друг другу понять, что надо будет, то как бы укусить как надо. И поэтому, конечно, Москва дает понять, что она в общем, не испытывает восторга от большой внешнеполитической активности Белоруссии, но дружба настолько сильна, что, как бы, по крайней мере, у Москвы все это под контролем. Она может себе позволить смотреть на все это, полуприкрытыми глазами. Гэта быў Вадзім Дубнов, расійскі палітычны аналітык. Александр, а у вас тут штосьці выклікае таксама нязгоду з тым, што сказаў Вадзім, таму што ён нават не абвінаваціў, заўважыў, і Александр Лукашенко нібыта здольны патроліць быў Маскву. Я б сказаў, што Лукашенко сапраўды паводзіць сябе ў Маскве вельмі асцярожна. З аднаго боку, ён імкнецца, ён жа таксама вопытны чалавек, ён жа разумее, як ставіцца да яго, як паводзіць. Тым больш, што яны асабліва сваё стаўленне да яго, як такога беларускага правінцыяла, з іх пункта гледжання, яны гэта і не хаваюць. Ён таксама імкнецца нешта зрабіць, бо ўсё ж такі нейкае пачуццё
нейкія пачуцці, гордасць тая ж самая, яна ж яго прысутнічае, але дзейнічае вельмі асцярожна. І гэтым разам ён таксама дзейнічаў асцярожна, калі гэтыя заўвагі свае рабіў. Напрыклад, ён ведаў, што трэба крытыкаваць, трэба нейкім чынам там праявіць салідарнасць з Расіяй, з Кітаем, з Венесуэлай, з астатнімі краінамі, але ўсё ж такі трэба гэта зрабіць, але не абвінавачваючы амерыканцаў. Там у яго была вельмі цікавая заява, ён пачаў разважаць наконт лёсу Венесуэлы, Ірану, іншых, Кубы, але не ўзгадаў, хто ж гэта насамрэч цісне на гэтыя краіны. Тое, што Вадзім адзначыў, гэты момант з Кітаем, мне падаўся нават яшчэ больш цікавы момант з Іранам. Гэтая рэгіянальная супрацоўніца, ён жа ў гэтым кантэксце ўзгадаў яшчэ і Іран. І вось калі мы ўявім сабе, што Лукашенко сапраўды троліць, то ў выпадку з Іранам гэта было яшчэ больш відавочна. Чаму, калі гэта сабе ўявіць? Справа ў тым, што не так даўно расійскае выданне «Інсайдер» апублікавала шэраг матэрыялаў Федэральнай службы бяспекі Расіі, дзе менавіта гаворка ідзе пра дзейнасць іранцаў на тэрыторыі Расіі. Шпіянаж, якім яны займаюцца, распаўсюджванне ўплыву, тэхнічны шпіянаж, перш за ўсё. Вось, і менавіта ў рэгіёнах, асабліва ў мусульманскіх рэгіёнах Расійскай Федэрацыі. І калі вось тут Лукашенко кажа пра беларускі вопыт, што беларусы працуюць з рэгіёнамі, і кітайцы, і яшчэ і іранцы жадаюць так працаваць, ну дык у Расійскай Федэрацыі яны выдатна ведаюць, як іранцы насамрэч працуюць з расійскімі рэгіёнамі і якія ў іх мэты. Так што, можа, і ў гэтым выпадку Лукашенко расійскі бок зачапіў. Там была гаворка пра таксама вайну ва ўкраіне, абодва бакі гэта пацвярджалі, і вы на гэта звярнулі увагу. І якраз такі з гэтым звязана наша чарговая тэма, бо на поўдні Беларусі учора лятаў дрон. Улады ўзнялі нават верталёт, там палохалі людзей, каб ты не здымалі дрон на відэа ці фота. Давайте коротка паглядзім дэталі гэтага здарэння і вернемся ў студыю, мяркуем это. Лютага жыхары Гомля паведамляюць аб пралёце дрона над горадам. Гомель, што гэта ў нас ужо трэці раз ляціць такое і гудзіць моцна. У савецкім 3 дроны зранку. Спакойна па небе над дзіцячым садком у дварах ляцелі, нізка даволі. Пазней стала вядома, што ўслед за дронам вайскоўцы адправілі верталёт, піша Флагшток. О 10 гадзіне ранку тэлеграм-канал «Говорит Гомель» Гомельшчына, які звязвае з уладамі, апублікаваў меры бяспекі пры выяўленні дронаў. Неабходна захоўваць спакой. Схавацца ў капітальным будынку далей ад вокнаў. Таксама папярэдзіў аб крымінальнай адказнасці за любую здымку і публікацыю фота і відэа. Журналіст Люстэрка патэлефанаваў вайсковаму камісару пад выглядам звычайнага грамадзяніна. Гэта заняткі ідуць. Нашы нешта запускаюць? Так, не хвалюйцеся, усё ў парадку. Гэта значыць, вы ведаеце ўсё пад кантролем? Так. Беларусь – другая ў свеце краіна пасля Украіны, якая найбольш терпіць ад расійскіх дронаў. З пачатку лютага ў Беларусь заляцелі мінімум 3 расійскія баявыя дроны, паведамляе Флагшток. Улады Беларусі прыхоўваюць гэтыя звесткі. Мы вяртаемся да размовы з Александром Фрыдманам. Як вы думаеце, Александр, гэта вось здарэнне ў Гомелі, яно сапраўды вучэнне, ці гэта некае надзвычайнае здарэнне, уладам проста давялося пазней тлумачыцца, каб неяк прыхаваць і супакоіць грамадства? Ну, гледзячы на тую рэакцыю, якая была, калі гэта ўсё ў кантэксце паглядзець, ну, на вывучэнні гэта ўсё ж такі не выглядае. Усё ж такі досыць хаатычная рэакцыя і шмат эмоцыяў з афіцыйнага боку ў гэтым кантэксце было. Так што я думаю, што гэта сапраўды здарэнне, і такое адбываецца, і, напэўна, будзе і надалей адбывацца, паколькі Беларусь – гэта прыфрантавая краіна. Супраць Украіны Расія выкарыстоўвае гэтыя дроны ў велізарнай колькасці. Нават калі гэта выпадкова адбываецца, яно будзе адбывацца і далей. Ну і былі іншыя выпадкі, калі Расія адмыслова выкарыстоўвала тэрыторыю Беларусі. Ну, не ведаю, ці гэта быў якраз такі сігнал у тым ліку і Лукашэнку падчас гэтай паездкі, каб прадэманстраваць, вось глядзі, Беларусь, як нам трэба, так і будзем выкарыстоўваць тэрыторыю, падабаецца ці не падабаецца гэта беларускаму боку. Ну, тут я не гатовы, шчыра кажучы, ісці так далёка, але і нават і такі варыянт бы я не выключаў. Але гэта ўсё гэта паказвае, што вось яны якія наступствы шчыльнага супрацоўніцтва з Расіяй у ваеннай галіне. Я просто нагадаю нашим гледачам, што мы працуем у жывым эфіры. Калі ласка, пастаўце лайк гэтай трансляцыі, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі.
А я бачу, што глядзіць нас у разы больш, чым паставіла лайк. Напішыце ваш каментар, вышліце гэту спасылку іншым. Дзякуючы гэтаму наша відэа змогуць пабачыць больш людзей. Александр, яшчэ я хацеў, каб вы таксама пракаментавалі, не ведаеце, вы чыталі, але я зараз зацытую проста коротенька, бо Мікола Статкевіч напісаў артыкул, у якім разглядае магчымасць ядзернага удару Расіі па еўразвязу з тэрыторыі Беларусі. Статкевіч прагназуе, што першы удар расійскіх войскаў будзе наносіцца з беларускай тэрыторыі, скіраваны супраць балтыйскіх краін, якія знаходзяцца ў геаграфічным адрыве ад буйных краін НАТО і могуць быць ізаляваны ад іх. Да таго ж, іх акупацыя дазволіць вярнуць балтыйскаму флоту аператыўную прастору і зрабіць бяспечнымі марскія камунікацыі з Калінінградскай вобласцю ды забяспечыць больш гарантыяў для экспарту расійскіх вуглевадародаў з партоў Ленінградскай вобласці, піша Статкевіч. На яго думку, асноўныя ўдары расійскія войскі могуць нанесці па Латвіі з раёну Полацку, па Коўні і Клайпедзе з раёну Горадні і па Вільні з раёну Ашмянаў. Александр, як вы думаеце, ці ўвогуле ёсць тут нешта рэальнае ў словах Статкевіча, ці ўсё ж такі ён, магчыма, не да канца разабраўся яшчэ ў этой рэальнасці пасля все-таки некалькі гадоў турмы 5? Ну, гэта цяжкае пытанне. Я б сказаў так, Статкевіч адштурхоўваецца відавочна ад сцэнарыя Юрыя Фельштінскага, расійска-амерыканскага гісторыка, які ўжо вядомы працяглы час, што Расія можа выкарыстаць тэрыторыю Беларусі для удараў па заходнім краінам, па краінам НАТО. Калі я не памыляюся, ўсё ж такі Фельштінскі больш сыходзіў з таго, што удар можа быць нанесены па тэрыторыі Польшчы. У сцэнарыі, які распісвае Статкевіч, гэта краіны Балты, ну і што новае сапраўды ёсць, у гэтым сцэнарыі прысутнічае Латвія, бо тыя сцэнарыі, якія абмяркоўваюцца на захадзе, расійская агрэсія з прымяненнем альбо без прымянення ядзернай зброі, дык дзе гэта ў напрымку альбо Літвы, альбо Эстоніі. На мне гэта першы сцэнарый, які мне вядомы, у якім прысутнічае і вельмі так сур'ёзна прысутнічае і кампанента звязаная з Латвіяй. У чым тут ідэі? Статкевіч, калі я не памыляюся, таксама пра гэта піша, гэта тое, што калі удар будзе нанесены з тэрыторыі Беларусі, гэта то адказ, які можа быць з боку НАТО, гэта будзе адказ супраць Беларусі. І гэта дае своеасаблівы шанец на тое, каб спыніць у гэты момант эскалацыю. То бок, ударылі з тэрыторыі Беларусі, адваротны удар таксама па тэрыторыі Беларусі, па тэрыторыі Расіі нічога не прыляцела, то бок Расія можа ў гэты момант спыніцца, калі падлічыць патрэбным, і не будзе новага крока па эскалацыі. Я ў гэтым не ўпэўнены, шчыра кажучы. Я думаю, што Расія разглядае і Беларусь, і тэрыторыю Беларусі як сваю тэрыторыю. То бок, калі будзе удар па тэрыторыі Беларусі ў адказ, дык Расія будзе дзейнічаць так жа сама, як яна бы дзейнічала ў выпадку удара па тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Што тычыцца ядзерных, усіх гэтых розных ядзерных сцэнарыяў, якія ёсць, я вельмі асцярожна да іх стаўлюся. А што тычыцца ўвогуле агрэсіі, магчымасці агрэсіі, калі Расія сапраўды стане на гэты шлях і пойдзе, і справа дойдзе да агрэсіі супраць балтыйскіх краінаў альбо Польшчы, тут у мяне няма аніякіх сумненняў, Беларусь будзе выкарыстана і могуць быць выкарыстаны ўсе беларускія рэсурсы. Не толькі тэрыторыя Беларусі, але і беларускае войскі. Ну і, канешне, зразумела, у гэтым выпадку могуць быць нанесены і удары з тэрыторыі Беларусі. Я таксама адкажу на одно пытанне у чаце, которое нам даслалі. Людзі сумняюцца, ці сапраўды Мікола Статкевіч пісаў гэты артыкул. Радыё Свабода праверыла гэта, напэўна, быў Мікола Статкевіч. Людзі сумняюцца таму, што якби ён у недзееспасобным стане, але ўсё ж такі ёсць спосабы, магчыма, надыктаваць этот артыкул. Это, напэўна, ягоны артыкул, мы это ведаем на 100%. Александр, яшчэ одно пытанне. Бо было яшчэ одно здарэнне на гэтым тыдні. Група ананімных хакераў кіберпартызаны паведаміла аб узломе кампутарнай сеткі прадпрыемства Гродна-Хімвалакно, найбольшага пастаўшчыка ў Расію найлёнавых нітак, з якіх вырабляюць абшыўку касак і бронекамізэлек для расійскай арміі. Як вынікае з паведамлення, знішчылі дамен, кантролеры, серверы, віртуальныя машыны і працоўныя станцыі, агулам прыблізна 1000 машын у карпаратыўнай сетцы. У выніку парушана дзейнасць офісу, бухгалтэрыі, аддзелаў маркетынгу, продажу, адгрузкі, а таксама тэхнічныя адміністрацыйныя працэсы.
І вось у сувязі з тым, што гэта не адзінае такое здарэнне, плюс дроны лятаюць. Як вот самі думаеце, як могуць змяняцца або як змяніліся па вашых назіраннях беларускія настроі беларусаў на працягу 4 гадоў ад пачатку поўнамаштабнага ўварвання, 4 гады з дня якога на гэтым тыдні якраз і адбыліся? Конечно, вельмі цяжка ацэньваць настроі насельніцтва Беларусі, тым больш у сённяшніх умовах, там сур'ёзныя сацыялагічныя пытанні, сур'ёзныя даследаванні праводзіцца не могуць, але тая інфармацыя, якая прыходзіць, карыстаемся тым, чым карыстаемся. У мяне склалася ўражанне, што ёсць, канешне, значная частка людзей, якія жывуць у Беларусі, палітыкай па-ранейшаму цікавяцца, сочаць за гэтымі падзеямі, прычым там розныя людзі, нехта стаіць на украінскім баку, нехта стаіць на расійскім баку. Гэты сегмент насельніцтва, безумоўна, прысутнічае. Але у мяне таксама склалася ўражанне, што хапае людзей, якія усе гэтыя 4 гады імкнуліся, так бы мовіць, вайну свайго жыцця выкрасліць. Бо вайна гэта жахліва, калі вайна на тваіх межах, калі ты можаш быць у любы момант уцягнуты быць у гэтую вайну, і так ці інакш, я думаю, людзі, якія жывуць у Беларусі, выдатна разумеюць, як вядзецца гэтая вайна, якія ахвяры у гэтай вайне, што адбываецца з украінскай інфраструктурай і іншай, што адначасова адбываецца і з расійскай інфраструктурай падчас украінскіх удараў. І ў такіх умовах ёсць жаданне, напэўна, бо сітуацыю ты змяніць не можаш, а та інфармацыя, якая прыходзіць, яна толькі адмоўная, ёсць жаданне нейкім чынам адысці ад гэтага, не пускаць гэтыя тэмы ва ўласнае жыццё. І мне падаецца, што шмат хто ў Беларусі імкнуўся і па-ранейшаму імкнецца менавіта так і жыць далей. Іншая справа, што такія падзеі, як той жа дрон у Гомелі, альбо заявы Зяленскага, прычым ўсё больш жорсткія заявы, дзе Зяленскі кажа, што ў адпаведных умовах вайна можа прыйсці у Беларусь. Такія лісты, такія тэксты, як напісаў Мікола Статкевіч, гэта ж той выпадак, калі ты жывеш у Беларусі альбо ў беларускім кантэксце, і тут гаворка ідзе пра ядзерную вайну з удзелам Беларусі, якая нават можа пачацца ў Беларусі. Тут хочаш, не хочаш, як ты да гэтага ставішся, ўсё роўна ты не заўважыць такі тэкст не можаш. Таму, напэўна, ён будзе ў Беларусі распаўсюджвацца, яго будуць абмяркоўвацца. То бок праз такія падзеі вайна ізноў жа прыходзіць у галовы людзей. Я думаю, што вайны у гэтым сэнсе ў Беларусі у галовах людзей стала на гэтым тыдні больш. Александр, апошняе пытанне. Якраз Михаил Подоляк, неафіцыйны дарацца, не ведаю, як це сказаць правильно, у всякім разе чалавек афіляваны з Владимиром Зеленскім. Учора, здаецца, у інтэрв'ю на Ютубе з адным каналу сказаў пра тое, што ўсё ж такі яшчэ не пастаўленая кропка і што Пуцін, магчыма, схіляе Лукашенко далучыцца да поўнамаштабнай вайны ў фармаце беларускага войска. Як вы думаеце, ці за гэтыя 4 гады Лукашенку удалося адбіцца і паставіць кропку, што вось Расія ад яго ўжо напэўна не даможацца ўдзелу беларускай арміі, бо я думаю, што многія ўсё ж такі беларусы яшчэ вельмі хвалююцца за тое, што краіна можа далучыцца, бо все-таки беларусы абвінавачваюць, што яна як бы удзельнічае у гэтай вайне, але шыць нейкія ніткі для касак это не тое самае, што беларускія грамадзяне будуць са зброяй змагацца супраць украінцаў у складзе як беларускае войска. Я ўсё ж таки гляджу на гэтую сітуацыю трошки інакш. Мне падаецца, што калі б Расіі было патрэбна выкарыстаць беларускі рэсурс, я маю на ўвазе беларускую армію, то яна б ўсё ж таки гэтых мэтаў ужо дасягнула. У іх ёсць усе магчымасці націснуць на Лукашэнку. І мы гэта ўжо шмат разоў бачылі, што калі ціск узмацняецца, у Лукашэнкі няма магчымасцяў сказаць не. Я не думаю, што Лукашенко быў у захапленні ў 22 годзе, калі была выкарыстана тэрыторыя Беларусі і вельмі актыўна выкарыстоўвалася ў 22 годзе. Але што ён тут мог зрабіць? Расія вырашыла гэта зрабіць, Расія гэта зрабіла. То бок, калі б Расія вырашыла на працягу гэтых гадоў выкарыстаць беларускі рэсурс, менавіта беларускую армію, калі б яны лічылі, што ім гэта патрэбна, што гэта надзейна, яны б гэта ўжо зрабілі, не гледзячы на пазіцыю Лукашэнкі. Што тычыцца Лукашэнкі, ён, канешне, не актыўнічае. Ён не зацікаўлены ні ў тым, каб вайна перакінулася на тэрыторыю Беларусі, ні каб у вайне удзельнічала беларускае войска. Ён імкнецца зрабіць усё, каб гэтага не адбылося. Але апошняе слово не за ім у гэтым пытанні. Апошняе слово за Владимиром Путиным.
Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю, што маім госцем быў гісторык і палітолог Александр Фрыдман. Дзякуй вялікі, Александр. А мы працягваем нашае выданне. Заставайцеся, калі ласка, з намі. Вы глядзіце вынікі тыдня на канале Свабода Прэміум. Стаўце лайкі, пішыце каментары, будзьце разам з намі. На гэтым тыдні многія незалежныя СМІ паведамлялі пра сітуацыю беларуса, якога могуць пазбавіць статусу легальнага знаходжання ў Польшчы, бо ў дзяржаўнай установе ён выкарыстаў так званы пашпарт новай Беларусі. Дэмакратычныя сілы планавалі яго як альтэрнатыўны дакумент афіцыйнаму беларускаму пашпарту, але гэта хіба атрымалася не да канца. Пазней стала вядома, што сітуацыя насамрэч выглядала трошкі інакш. Малады чалавек проста пакінуў у дакументах пашпарт, нумар пашпарта гэтага, а ва ўпраўленні па міграцыі падумалі, што гэта сіні беларускі пашпарт, дзяржаўны, а чалавеку, які прэтэндуе на легальнае знаходжанне, на ўцякацтва ў Польшчы, нельга ездзіць у Беларусь па новыя дакументы. Але, тым не менш, дзякуючы гэтай сітуацыі стала вядома ад прадстаўніка так званага беларускага пашпартнага цэнтра, ён знаходзіцца ў Вільні, который выдае гэтыя пашпарты новай Беларусі, што дзякуючы гэтаму новаму чырвонаму пашпарту, ці як назваць гэты дакумент, людзі пабіраюцца шлюбам, перакрочваюць межы, таксама рэгіструюць свае аўтамабілі і нават у гэтыя пашпарты ставяць візы. Ці такая мелася быць задача гэтага дакумента, бо недавно таксама гучалі словы пра тое, што гэта насамрэч звычайны сувенір. У выніку што атрымалася? Пра гэта сёння я пагавару з палітыкам, лідарам еўрапейскай Беларусі Андрэем Саннікавым. Вітаю, спадар Андрэй. Добрый день. Вы называлі гэты дакумент у сваім фейсбуку на днях міжнароднай афёрай. І таксама цытату вам дам. Пакласці канец гэтаму можа прававая і судовая ацэнка дзейнасці арганізатараў, а не ўскліпы абдураных беларусаў. Чаму вы думаеце, што гэта міжнародная афёра? Ну, потому что немагчыма мець легальный пашпарт. Просто немагчыма. Это были спробы не только з боку беларускай апозіцыі, былі розныя спробы. І гэта просто, сапраўды вялікая афёра, потому что давайте так скажем, что пачынаецца она нават не з таго, што нейкі сувенір выдаюць як пашпарт, а з таго, што збіраюць асабістыя дадзеныя. І куды эти дадзеныя ідуць, я не ведаю. І куды як імі карыстаюцца, я таксама не ведаю. Таму я не веру, што нехта ездзіў, нехта браўся шлюбам і штампы ставілі. Просто не веру. Я думаю, што гэта чарговая хлусня, якую мы шмат чуем ад офіса і ад людзей, якія займаюцца гэтай справай. Просто немагчыма легальна зрабіць пашпарт грамадзяніна за межамі краіны. Я думаю, тут першапрычына гэта грошы. Захацелі зарабіць, нешта такое беларусам прапанавалі. Беларусы ў складаным, вельмі складаным становішчы, але гэта не вырашэнне, гэта падманы, і гэта, я лічу, што гэта злачынства. Але офіс таксама тлумачыць, і людзі датычныя да гэтага пашпарту, што гэта не ўсё ж такі не копія беларускага пашпарту, нават не альтэрнатыўны пашпарт, што гэта проста дакумент, які пацвярджае ідэнтычнасць. Таксама, як ёсць розныя дакументы кшталту, там ёсць карта ISIC, дзякуючы якой можна зніжку атрымаць у аўтобусе студэнтам міжнародным. Умоўна кажучы, маё пасведчанне журналіста Радыё Свабода дазваляе мне таксама праходзіць бясплатна ў музей. Не, гэта іншае, давайте не будем так. Там что написано? Национальный пашпарт. Кто мае право писать национальный пашпарт? Держава. Национальный пашпарт может быть только один. И все. Это ніякіх выключэнняў немає, не было. Были спробы зрабіць таксама эміграцыі, таксама дысідэнты спрабавалі, нічога не атрымоўвалася. Адзіны пашпарт уцекача, гэта той женеўскі паспарт, які існуе трохі ў змененым відзе, а дагэтуль існуе, але ж ніхто не будзе прызнаваць ніколі. Я гэтага з першага дня кажу. Гэта не мэта сапраўды дазволіць беларусам і даць магчымасць беларусам атрымоўваць дакумент, які будзе выкарыстоўвацца як пашпарт.
некія іншыя мэты ставяць тыя людзі, якія гэтым займаюцца. Я лічу, што гэта сур'ёзнае злачынства супраць грамадзян Беларусі, якія апынуліся ў складанай сітуацыі, а ім прапануюць вось такія вельмі ганебныя схемы і даюць пэўную надзею. Нічога не атрымаецца з гэтага. Я зноў-такі паўтарусь, я не веру ў гэтыя сказкі, што нехта там ужо і шлюбам пабраўся, і падарожнічае, і візы. Не можа быць так. Магчыма, гэта звязана з тым, што не ўсе дзяржаўныя органы ў іншых краінах ведаюць проста, што гэта за дакумент, і не бачаць, там ёсць біяметрычныя дадзеныя запісаны, ён выглядае, у прынцыпе, паводле ўсіх гэтых нормаў ІКАО, хаця яны не прызнаваны як дакумент. І таму я бачу... Я думаю, у вас, я думаю, ёсць жэнеўскі дакумент, так? Не, я грамадзянін Еўразвязу. Тыя, хто падарожнічае з жэнеўскім дакументам, жэнеўскім паспартам так званым, яны ведаюць, што нават гэты дакумент, які ўжо існуе колькі, 70-80 гадоў, ён выклікае заўсёды, амаль што заўсёды выклікае такое здзіўленне і вельмі добра правяраюць і тэлефануюць і гэтак далей. Затрымліваюць людзей, ветліва просяць пачакаць, высвятляюць, што гэта за дзіва такое. Так што тое, што там нехта падарожнічае з гэтым фейкавым паспартам, я проста не веру ў гэта. Это проста немагчыма. Гэта хлусня, давайте называць сваімі словамі все. Я проста бачу спецыфікацыю гэтага дакумента ад пашпартнага стала, і там сапраўды напісана, што гэта дакумент non-state, то есть не дзяржава яго выдае, і што гэта такі, скажем, неафіцыйны дакумент, які можа пацвярджаць ідэнтычнасць і ў пэўных сітуацыях дапамагаць. Вы нават такога фармату не дапускаеце, што тэарэтычна можа штосьці... Гэта ведаеце, нехта там будзе пацвярджаць маю ідэнтычнасць, нехта з Літвы, грамадзянін Літвы. Гэта злачынства. Ведаеце, калі мы аддаём гэта злачынства супраць дзяржавы, не супраць рэжыма, рэжым знікне. Гэта злачынства супраць дзяржавы Беларусь, калі нехта з іншым грамадзянін іншай краіны будзе вырашаць нейкія нашы праблемы. Не, якія тычацца асабістых дадзеных. Яшчэ раз скажу, што вось гэтыя біялагічныя дадзеныя, якія збіраюць грамадзянін іншай краіны, як гэта можна ўвогуле дазволіць? Гэтыя людзі, відаць, пагаджаюцца на гэтыя біяметрычныя дадзеныя, бо я таксама бачыў, што людзі, калі атрымоўваюць пашпарт, яны падпісваюць, што яны азнаёмленыя з тым, што гэты дакумент не замяняе дзяржаўны дакумент і што гэта проста па вялікім рахунку сувенір. І ўжо далей, дзе яны яго выкарыстаюць, ніхто не гарантуе. Так напішыце, што гэта сувенір. А што напісана? Зноў-такі паўтарусь. Нацыянальны пашпарт. Вот што напісана на гэтым дакуменце. Як успрымаць? Мы все подписываем некие домовы, ведаете, на 10-20 сторонок и не читаем их, потому что складано. А тут люди, складана ситуация, сапраўды, все скончилось, трэба ехать, трэба там с родными сустракаться, а ничего нема, не можа выехать за межы, нават не ў бок России и Беларуси, а ў іншы бок за межы Еўразвяза. Я лічу, што гэта такія вельмі брудныя гульні. І павінна быць пэўная адказнасць. А як, напрыклад, дакумент, который пацвярджае прыхільнасць дэмакратычным каштоўнасцям Беларусі, бо гэта таксама запісана ў спецыфікацыі гэтай чырвонай кніжачкі, што гэта пацвярджае тое, што чалавек, умоўна кажучы, не лукашыст, што ён за дэмакратычную свабодную Беларусь. Добра, я прыхільнік дэмакратычных каштоўнасцяў ўжо шмат гадоў. Мне не патрэбен гэты паспарт, каб пацвердзіць мае погляды, так? Каб пацвердзіць маю пазіцыю. І я не буду гуляць у гэтыя махлярскія гульні. Ведаеце, а тое, што гэта кіруе грамадзянін іншай краіны, гэта ввогуле проста немагчыма уявіць сабе ў нармальнай краіне. Проста немагчыма. Спадар Андрэй, яшчэ адно пытанне. Скажыце, ласка, ці бачыце вы нейкія ідэальныя вырашэнні, калі б сапраўды гэты дакумент у нейкіх ідэальных умовах мог быць створаны, з кім трэба было б дамовіцца, ці ўсё ж такі гэта цалкам ілюзія? Немагчыма стварыць гэты дакумент. Ідэальнае вырашэнне зараз папрасіць прабачэння ў беларусаў, спыніць гэты ганебны праект, які, можа быць, нехта там атрымаў нейкія грошы, але беларусы церпяць і будуць яшчэ цярпець ад гэтага
махлярства. І патрабаваць, каб узнавілі всю працу по выдаче новых паспортов белорусам за межой. Просто праз санкции, праз ціск, праз абмежаванне пэўных дзеянняў рэжыму за межамі краіны. Гэта было бы выйсце, потому что сапраўды праблема сур'ёзная. Тыя, хто сутыкаецца, а зараз яшчэ і запаволілі рашэнні по виду на жыхарства у шмат у якіх краінах, то гэта сур'ёзная праблема. І ніякі Лукашенко не мае права пазбаўляць грамадзянства і пазбаўляць пашпарта беларуса. Ён мае права, ён гэта зрабіў, налепіў свой герб, які не адпавядае, дарэчы, геральдыкі. Але ж пазбавіць грамадзянства і пашпарта ён не мае ніякага права. На гэта трэба звярнуць увагу. Гэтым шляхам трэба дапамагаць людзям, а не тым, што будуць даваць нейкія дакументы, якія могуць прывесці да вязніцы людзей. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння маім госцем быў Андрэй Саннікаў, палітык і лідар еўрапейскай Беларусі. Дзякуй вялікі. Дякую. А зараз мой гость Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай. Франак, вось Андрэй Саннікаў літаральна хвілін таму кажа пра тое, што гэты пашпарт міжнародная афёра. Мы даведаліся дэталі, што эта сітуацыя трошкі інакш выглядала ў Польшчы з гэтым хлопцам і пашпартам новым Беларусі. Але тым не менш, людзі падарожнічаюць з гэтым пашпартам, купляюць машыны, пабіраюцца шлюбам нібыта. Ці гэта вы не бачыце ў гэтым праблему? Бо ўсё ж такі гэта неафіцыйны дакумент. Ну, пашпарт не з'яўляецца падробкай. Гэта то, што называецца non-state ID. Дакумент выдадзены не дзяржавай, таму што і грамадскія арганізацыі, і міжнародныя арганізацыі выдаюць свае дакументы. Ёсць пашпарты свае ў Рады Еўропы, Еўрапейскага парламенту, і яны ўсе маюць абмежаванае выкарыстанне. Наш пашпарт, ён, безумоўна, дазваляе людзям галасаваць там на выбарах у каардынацыйную раду, карыстацца інструментамі лічбавай Беларусі, які распрацаваў Павел Лібер. Але ўсё, што тычыцца ўзаемадзеяння з іншымі ўрадамі, калі пашпарт выкарыстоўваецца, тут ужо трэба быць вельмі акуратнымі. І найважнейшае гэта празрыстасць, каб людзі, якія карыстаюцца пашпартам, яны абазначалі, што гэта non-state ID, неафіцыйны дзяржаўны дакумент. І ў парадку выключэння, безумоўна, людзей могуць прыняць гэты дакумент, а могуць не. У Еўрапейскім Саюзе вельмі зарэгуляваная гэтая прастора, і там, хутчэй за ўсё, вас папросяць нейкі іншы дакумент. Але часта могуць людзі пайсці насустрач, ці арганізацыі пайсці насустрач, калі вы патлумачыце, што у вас няма іншага дакумента, альбо пратэрмінаваны пашпарт, альбо вы палітычны ўцякач. Таксама пашпарт можа дапамагчы як дадатковы дакумент. Напрыклад, калі людзі падаюцца на міжнародную абарону, як дадатковы дакумент, яны паказваюць, што ёсць новы беларускі пашпарт. Гэта значыць, што чалавек меў беларускае грамадзянства, там асабісты нумар з беларускага пашпарту, значыць, што яго ёсць ВНЖ на тэрыторыі Еўразвязу. Нельга атрымаць пашпарт без легальнага статусу ў краіне, дзе ты яго атрымліваеш. І гэта значыць, што чалавек прайшоў верыфікацыю, то бок такая базавая верыфікацыя чалавека. Але я не веру там у гісторыі, што людзі купляюць там машыны, ходзяць у банкі. Я думаю, што это ўжо міфатворчасць, але ў нейкіх базавых побытавых рэчах, безумоўна, можа дапамагчы. Таму што тэхнічна, нават калі паліцыя, там, не ведаю, у Люксембургу вас спыніць, адскануе чып на гэтым пашпарце, вось гэты чып, ім высветліцца у вас ваш увесь прафайл. І мясцовыя, і міжнародныя, якія ў вас дакументы ёсць, таму што пашпарт жа электронны. Пашпарт, гэтая кніжка толькі папяровая версія, але ўсё захоўваецца ў электроннай версіі, і яно будзе синхронізавана з іншымі еўрапейскімі дакументамі. Таму, калі, напрыклад, у вас няма зусім ніякіх дакументаў, лепш мець хоць такі, але галоўнае, скажыце, што гэта не дзяржаўны пашпарт. Калі вы сказалі, выразна прагаварылі, што гэта выдадзены кабінетам, не дзяржаўны пашпарт, калі вы адкрыты ў сваіх адказах, ці пісьмова, ці вусна, то да вас не будзе ніякіх пытанняў. І хутчэй за ўсё, у горшым выпадку вас папросяць проста іншы дакумент. Запытаюцца, ці ёсць у вас там ці пашпарт замежніка, ці пашпарт уцекача, ці там беларускі пашпарт выдадзены Рэспублікай Беларусь. А вы ўпэўнены, што ўсе людзі разумеюць гэта, хто атрымлівае такі пашпарт? Пры атрыманні пашпарту людзі падаюць заяўкі і падпісваюць спачатку электронны дакумент, а потым пры здачы біяметрыі, калі фізічна трэба прыйсці пацвердзіць сваю асобу, ўжо пасля ўсіх верыфікацыяў, тады чалавек падпісвае фізічна гэты дакумент, што ён не з'яўляецца трэбл-дакументам, што ён не з'яўляецца афіцыйным state-issued
пасведчаннем асобы і што чалавек абавязуецца не злоўжываць гэтым дакументам. І, канешне, мы просім, рэкамендуем не злоўжываць. А калі дзесьці ён можа дапамагчы як дадатковы дакумент, менавіта не дзяржаўны дакумент, то просто вельмі акуратна і будьце празрыстыя. І мне здаецца, што ужо там больш за паўгода выдаюцца дакументы. Я таксама маю гэты дакумент, але, напрыклад, калі я сам ім карыстаюся, я вельмі выразна абазначаю прыроду гэтага дакумента, што да Рэспублікі Беларусь ён не мае дачынення. І гэта здымае ўсе пытанні. Пакуль што гэты пашпарт экзотыка, але ён мае такі беспрэцэдэнтны сам па сабе статус, таму што ён, гэта, напэўна, першы дакумент, выдадзены па стандартах ІКАО, біяметрычны дакумент. Таму што ёсць шмат урадаў выгнання, ёсць ічкерыйскія пашпарты, ёсць тыбецкія пашпарты, ёсць розныя арганізацыі міжнародныя, якія выдаюць пашпарты. Але так, каб выдаваць біяметрычны дакумент электронны, як зрабілі гэта мы, такое ніхто не рабіў. Гэта павялічвае шансы на прызнанне, але ўсё роўна гэты пашпарт застаецца экзотыкай. Я думаю, што зойме яшчэ час, каб нейкі легальны статус ён набыў, тым больш зараз мы фокусуемся не на прызнанні нашага пашпарту. Мы зараз фокусуемся на пашпартах замежніка. Мы ў першую чаргу хочам вырашыць у ўсіх краінах еўразвязу пытанне выдачы пашпартоў замежніка і прызнання пратэрмінаваных пашпартоў, і ўжо большинстве краінаў еўразвязу гэта ёсць. Я думаю, калі мы гэту працэдуру скончым, у нас будзе больш часу, каб заняцца прызнаннем ужо новага беларускага пашпарту. Франк, ведаеш, у вас мало часу. Два кароткія пытанні. Скажыце, калі ласка, а вот вы паказалі свой уласны пашпарт, а дзе вы яго выкарыстоўваеце, пашпарт Новай Беларусі? У нейкіх там побытавых рэчах, калі трэба там у гатэлі там асабістыя дадзеныя, напрыклад, калі збіраюць, і ім трэба асабістую анкету, якую яны перапісваюць з дакумента, прыкладваецца гэты пашпарт да чып-рідера у гатэлі і считваецца ўся анкета чалавека, дата нараджэння, імя, прозвішча. Вось, і потым ты гэтую анкету ўсё роўна падпісваеш фізічна, так? То бок замест таго, каб рукамі гэта ўводзіць, электронны пашпарт, ён дае магчымасць эту анкету запоўніць аўтаматычна. Вось, але я не падарожнічаю з гэтым пашпартам, у мяне ёсць літоўскі пашпарт. Я думаю, што, магчыма, людзі ў такіх безвыходных сітуацыях, у якіх няма ніякага дакумента, яны спрабуюць выкарыстоўваць гэты пашпарт, і мы рэкамендуем гэтага не рабіць. Таму што наяўнасць новага беларускага пашпарту, яна ніякім чынам не вызваляе ад адказнасці легалізавацца і атрымаць дакументы. І ў Літве і ў Польшчы, дзякаваць Богу, ёсць дзейныя рашэнні, як гэта зрабіць афіцыйна. У Польшчы і Літве, я думаю, што найменшая праблема. Ёсць шмат краінаў, дзе няма легальнага рашэння для беларусаў, і там мы прапаноўваем, сярод іншага, гэта частковае прызнанне нашага пашпарту як дадатковага пасведчання. Дадатковага пасведчання пры адсутнасці іншых дзейных фізічных дакументаў пацверджання асобы. Франк, і самае апошняе. Скажыце, а чаму вы не можаце, або што вам замінае сказаць, што гэты праект, напрыклад, не ўдаўся, калі вы столькі часу, 2 гады, здаецца, немагчыма давесці яго да канца, бо такія людзі, як Саннікаў, кажуць, што гэта проста немагчыма, бо гэта дзяржава выдае пашпарты. І гэта будзе фактычнае капіяванне, а значыць парушэнне, калі яго пачнуць прызнаваць іншыя дзяржавы. Я нагадаю, як гэта пачалося. Гэта нізавая ініцыятыва. Да нас прыйшла група гісторыкаў, актывістаў, палітыкаў з гэтай прапановай зрабіць дакументы. І спачатку гэта была як прапанова сімвалічных дакументаў, але потым мы пачалі вывучаць гэтую тэму. І мы паглядзелі, што ў прынцыпе мы можам змагацца за пэўны легальны статус для гэтага дакумента. Усё выйшла знізу, у нас не было на гэта ні планаў, ні рэсурсаў на рэалізацыю, але гэта ініцыятыва вырасла. Людзі выказалі жаданне, цікавасць. Многія людзі сказалі, што нават сімвалічны дакумент ім прыемна мець, каб не мець такую залежнасць ад лукашэнкаўскай Беларусі, якая пазбаўляе дакументаў, якая выдае пашпартны дэкрэт, якая рэпрэсіі праводзіць. А гэта такі дакумент эпохі, які паказвае гэтую складаную долю беларусаў цяпер, якія апынуліся без уласнай дзяржавай. І нават калі ён не будзе прызнаны, ён мае ўсё роўна сімвалічную роль. Тое, што нават у выгнанні, нават адарваныя ад сваёй зямлі, мы ўсё роўна маем дакумент, які паказвае, што мы не страцілі сувязь з Беларусю. Так, у мяне можа быць літоўскі дакумент, у кагосьці польскі, у кагосьці нямецкі, але у нас ўсё роўна ёсць дакумент, які паказвае, што я беларус, нават калі не мае практычнага выкарыстання. Але мы бачым, што ёсць шляхі, у тым ліку для абмежаванага легальнага прызнання. Проста гэта зойме час. Таму што, напрыклад, калі казаць пра ААН ці ІКАО, гэта год
напрыклад, займае толькі раз на год збіраецца гэтая камісія, якая гэта разглядае. Там трэба падрыхтаваць вялікі пакет дакументаў. Зноў жа, у нас абмежаваны час, і няма рэсурсаў, каб гэтым займацца. Таму мы не спяшаемся з прызнаннем, мы працуем над тэрміновымі справамі. Пашпарты замежніка гэта найбольш тэрміновыя цяпер для бальшыні беларусаў. Гэты пашпарт ён выконвае сваю ролю. Нават палітычна ён нагадвае і расказвае свету пра праблемы беларусаў. І мы нават такое робім. Мы кажам, бачыце, у нас ёсць такі пашпарт. У вас ёсць пашпарт замежніка. Вы можете альбо наш прызнаць, альбо выдаваць пашпарт замежніка. І замежныя ўрады яны кажуць, давайте мы тады лепш пашпарт замежніка пачнем выдаваць. Яно ўсё роўна прыцягвае ўвагу да праблемы. І гэта таксама мае вялікае значэнне, гэта паскарае вырашэнне легалізацыйных пытанняў беларусаў у свеце. Дзякуй вялікі, Франак. Я нагадаю, што маім госцем быў Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай. Каля тэрыторыі былога вайсковага аэрадрома пад Крычевам, дзе Расія можа разгортваць комплекс «Арэшнік», з лістапада 25 года з'явіліся абсталяваныя пазіцыі для сродкаў супрацьпаветранай абароны і радыёэлектроннай барацьбы. Пра гэта даведаліся, заўважылі дакладней журналісты-расследнікі «Свабоды», прааналізаваўшы разам з вайсковым экспертам апошнія спадарожнікавыя здымкі гэтага месца. І зараз до нас долучится мой коллега, расследник з Радио Свобода, Андрей Шавлюга. Прывітанне, Андрей. Прывітанне. Што канкрэтна, Андрей, паказваюць гэтыя здымкі? Здымкі паказваюць стварэнне інфраструктуры, некалькі эшалёнаў, так скажем, абароны гэтага месца, то бок гэта сістэмы супрацьпаветранай абароны, якія размешчаны непасрэдна на былым вайсковым аэрадроме, плюс наступная ступень вакол аэрадрома ствараецца такой колас супрацьпаветраных сродкаў абароны меншага памеру, якія суадносна абараняюць ад беспілётнікаў, ад нейкіх радыёхваляў дадатковых. Але ці гэта, напрыклад, не можа быць нешта іншае, скажем, не для арэшніка, для некай іншага вайсковага абсталявання ці нейкіх комплексаў? Калі шчыра, я нават не прыпомню ў Беларусі падобнага аб'екта, акрамя, можа быць, Астравецкай АЭС і ў цяперашні час Мазырскага завода, два суперважных аб'екта для Беларусі, для рэжыму Лукашэнкі. Вось трэці аб'ект такі ствараецца зараз пад Крычевам, дзе некалькі эшалёнаў абароны. І гэта выглядае як мінімум дзіўна, і гэта выглядае, што гэты аб'ект все ж таки важны для ўладаў Беларусі. Андрей, а гэта абсталяванне, яно як-то зараз апынулася? Бо ты часта гэтыя здымкі аналізуеш, розны спадарожнікавыя. Ці яно там было раней, але было незаўважна, інакш знаходзілася ў розных пазіцыях? Мы прааналізавалі за некалькі месяцаў спадарожнікавыя здымкі. Бачна, што першае абсталяванне абараняльнага тыпу там з'яўляецца недзе ў сярэдзіне лістапада, то бок это да таго, як яшчэ Лукашенко заявіў пра то, што комплекс «Арэшнік» заступіў на баявое дзяжурства. Гэта, нагадаю, было ў снежні месяцы. З'явіліся першыя сістэмы, і далей яны разварочваюцца. Зараз мы бачым 6 вайсковых пазіцый вакол гэтага аэрадрому былога. І гэта яшчэ не канец, там ідзе будоўля. Мінулы раз мы заўважылі на здымках за 9 лютага заўважылі 6 машын, якія па прапорцыям, па канфігурацыі нагадваюць машыны, якія могуць адносіцца да ракетнага комплексу «Арэшнік». Над імі зараз будуецца ангар, проста літаральна над імі. Яны не адогнаны там некуды ў нейкае месца сакрэтнае, а іх бачна, будоўля ідзе. Гэта все выглядае, што ідзе спешна. І канчатковы выгляду гэтага аб'екту мы яшчэ пакуль не бачым. То бок гэта яшчэ працэс. Там, дарэчы, знаходзяцца вёскі жылыя вакол гэтага месца. Наколькі гэта ўвогуле небяспечна? То есть, калі, умоўна кажучы, пачне працаваць супрацьпаветраная абарона, што ад гэтых вёсак застанецца? Пры ударах па гэтаму месцу будуць цярпець жыхары, гэта адназначна. Плюс, калі
гэтыя сістэмы радыёлакацыі, радыёэлектроннай барацьбы працуюць там на месцы. Гэтыя радыёхвалі нікому не ідуць на карысць. Гэта моцныя вайсковыя машыны, якія сваім выпраменнем могуць уплываць на здароўе людзей. Андрэй, апошняе пытанне. Я заўважыў, што прапаганда вельмі часта крытыкуе у прыватнасці тваю працу, гэтыя здымкі. Маўляў, арэшнік – гэта мабільны комплекс, і ён можа знаходзіцца сёння там, заўтра там, і няма там неабходнасці, каб яно было ў адным месцы, умоўна кажучы, там, ці пад Крычавам, ці пад Слуцкам, як раней меркавалі. Ну, мы як журналісты назіраем за гэтым месцам, мы даем інфармацыю людзям. Ці знаходзіцца там у гэтым месцы ракета, мы пакуль гэтага не бачым на здымках. То бок ідзе разварочванне інфраструктуры, пацверджанне, то, што там знаходзіцца гэты комплекс, менавіта баявая машына ракетнага комплекса «Арэшнік» няма пакуль. Але мы мусім даваць інфармацыю і расказваць людзям тое, што там адбываецца. У тым ліку жыхарам тых вёсак, якія фактычна патрапілі ва ўсе міравыя медыа сусвету. Дзякуй вялікі, Андрэй. Я нагадаю, што маім госцем быў Андрэй Шаўлюга, журналіст Радыё Свабода, які аналізаваў гэтыя здымкі. І, дарэчы, аналізаваў іх разам з Анатоліем Храпчынскім, украінскім вайсковым экспертам. І давайце зараз паслухаем, да якой высновы прыйшоў украінскі вайсковы эксперт, пабачыўшы гэтыя спадарожнікавыя здымкі. Арешник в Білорусі – це не погроза Україні, це погроза Європі, тому що умовно це суттєво скорочується час реакції на систему протиповітряної оборони Європи. Давайте зауважимо, що насправді відсоток ризику застосування такого засобу озброєння якісно оцінила Німеччина. Німеччина закупила 2 системи Arrow. Це системи протиракетного захисту, які можуть захистити від таких засобів, як там Ярс, Арешник, за рахунок того, що ця система перехоплює балістичну ракету поза атмосферою. Тобто, умовно, коли не відбулося роз'єднання бойових субблоків, і це дозволяє умовно зменшити наслідки від ураження саме такими ракетами. Тобто, коли ще ракета не роз'єдналась бойова частина, і додатково треба казати про те, що це відбувається поза атмосферою, тому наслідки будуть суттєво менше. І от ризики оцінила Німеччина, яка замовила 2 системи Arrow у Ізраїля. Одну, якщо не помиляюсь, вже отримала, одну ще вони очікують і виготовляють. Тому тут я би казав про те, що арешник на території Білорусі – це виключно загроза для Європи, спроба тиснути на Європу в тому, як Європа допомагає Україні. Тому що насправді, давайте зауважимо, за останній час відбулось низка серйозних ударів по території Російської Федерації, які призвели до болючих втрат. І тому вони зараз будуть надмухувати, активно там розганяти цю тему, тому що це вже трохи інше, це вже про доктрину Герасимова, яка передбачає ще інформаційний супровід якихось там своїх операцій. Тому що, умовно, якщо Росія хотіла би залякати Європу, або там вона би не показувала на ці телеканали, що вона передислоковує цей арешник. Вона би поставила, а інформацію про те, що там з'явився арешник, отримали би спецслужби. Ну, вони по-любому би отримали. Тому тут треба розуміти, що ще існує доктрина Герасимова, яка передбачає інформаційний вплив. Тому от тут поки що відбувається саме залякування Європи з боку Російської Федерації і використання для цього Білорусі. Нагадаю, што на гэтым тыдні исполнілася роўна 4 гады ад пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Акурат сёння гадавіна антываенных акцый у Беларусі. Іх вынікам сталі больш за 1000 затрыманых, сотні асуджаных у першыя дні вайны. Акурат 4 гады таму ў гэты дзень у Беларусі адбыўся рэферэндум па змене Канстытуцыі. І пратэсты адбываліся наўпрост каля ўчасткаў. Давайце нагадаем гэта ў відэароліку. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава!
І на гэтым наша праграма завяршаецца. Для вас у празе працаваў Дмітрий Гурневіч. Дзякуй, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.